Добры вечар, сябры. Прывітанне, феечка! Колькі запрашэнняў і куды мы адправімся ўсёй калыханкай? Гэта ўсе адправяцца на наш спектакль. Я і запрашэнне падрыхтавала. А на які спектакль ты ўсіх запрашаеш? На цікавую казку пра Вінні-Пуха. Мы зараз парэпеціруем, а потым пакажам яе нашым гледачам. Цудоўны спектакль можа атрымацца. Многія дзеткі любяць гісторыю пра вясёлага мішку і яго сябра Парсючка. Феечка, а будзеце Вінні-Пухам? Я? А чаму б не? З задавальненнем. Але можа, хтосьці яшчэ хоча выканаць гэтую ролю? Ну, я магу. А давайце разам рэпеціраваць, а потым вырашым, у каго Вінні-Пух ярчэйшы. Добры вечар усім. Прывітанне, Буслік. Хочаш у нашым спектаклі удзельнічаць? Ага, я вельмі люблю спектаклі. Так, ты будзеш пятачком. Бррр, якім такім пятачком? Сябрам Вінні-Пуха, вясёлым Парсючком. О, парсючком. А мне б так хацелася паспрабаваць сябе ў ролі самога Вінні. О, роля Вінні-Пуха ўжо занятая. І кім? Топам. Не, наш мішка пакуль гасцюе свайго сябра. І хто тады будзе Вінні? Ну, мы з феечкай. Мы цудоўна справімся. І я хачу справіцца. Можна мне? Ну, калі ласка. Яначка, я лічу, што Буслік павінен паспрабавацца на гэту ролю. Ну, калі ён так хоча. Хачу. Ну, няхай, але яму вельмі цяжка прыйдзецца. Я ва ўсім дапамагу Бусліку. Мядзведзіку, Бусліку. Так? Так, па-першае, табе, Буслік, трэба дадаць вагі. Ой, Ага. Калі б ты, Буслік, любіў ласавацца булачкамі і варэннем, мы б цябе хутка патоўсцілі. Дакладна, на адной кашы ён не хутка ў таўсцячка ператворыцца. А, трэба малому таўшчыню прывязаць. А гэта я. А вось так. Трымай. Ой, Вось. дзякуй. Толькі адразу горача стала. Трэніруйся, трэніруйся, Буслічак. Мядзведзікам не так проста быць. А цяпер будзем вучыцца есці мёд. А што тут вучыцца? Бяры ды ласуйся. Еш, Вінні, еш. Вельмі смачна. Але я ўжо наеўся. Ось. Буслік, але гэта не слова Вінні-Пуха. Вінні заўсёды просіць дабаўкі. Давай яшчэ. Вінні, Вінні, у нас яшчэ ёсць мёд. Цудоўна. Ам, Нам-нам. Ой, смачна. Ой, ой, ой. Ой, толькі я амаль што ўвесь склеіўся. Вы да мяне гэта блізка не падыходзьце, таму што прыліпнеце. Так і трэба. А? Вінні заўсёды з цяжкасцю хадзіў і моцна трымаў за руку свайго сябра Пятачка. А пятачок быў такі лёгкі, што кожную хвіліну мог паляцець ад ветру. А памятаеце, як Вінні жадаў пасябраваць з пчоламі, каб яны далі яму свой мёд. Пчолкі, пчолкі зараз тут будуць. А ты ўяві, Буслік, што ты хмарка, якая падлятае да гнязда пчол. Я хмарка, хмарка, хмарка. Гэта не так проста. Яшчэ нядаўна я быў проста птушачкай, а зараз і мішка, і хмарка адначасова. Эй. Ой, Што тут за хмарка? Ой. Хто нам надвор'е вырашыў сапсаваць? Ой, ой, А хто да нашага мёду прыляцеў? Эй, гэта не я. Дакладней, гэта я, але я не Вінні-Пух, я хмарка, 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 якая нядаўна была Буслікам. Ай, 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 ой, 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 усё, знімайце з мяне гэты касцюм, адлятайце ад мяне, пчолы, не патрэбен мне ваш мёд, я яго не вельмі люблю. Буслічак, ты ж так хацеў гэтую ролю атрымаць. Аказваецца, што аднаго жадання мала. Хацеў Вінні-Пухам стаць, а сам пчол баюся. Але адступаць ні ў якім разе нельга. Адна няўдача яшчэ не паражэнне. Праўда? Так. Мне трэба яшчэ паспрабаваць. А мы з Яначкай, каб табе дапамагчы, будзем пятачкамі. Адразу двума. А чаму не, так яшчэ цікавей? Тады разам будзем і мёд есці, і хмаркамі станавіцца, і ад пчол ратавацца. Не маю нічога супраць, але давайце зараз антракт аб'явім. Ой, ант што? Антракт. Перапынак у спектаклі. А навошта? Мы ж толькі пачалі. Каб паглядзець мультфільм. А пасля адразу працягнем. Вядома. Ай, добра, глядзім. Заснуў наш Вінні-Пух. Ну, вядома, стаміўся, так стараўся мёд есці, з пчоламі змагаўся. А мы разам вырашылі хмаркамі пабыць. Ну нічога, адкладзём на заўтра. А пакуль што мы можам падрыхтавацца да самых салодкіх сноў. Толькі не забудзьцеся тварыкі памыць і зубкі пачысціць. Дабранач! І зорных усім сноў. Я хмарка, хмарка, хмарка. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.